Так, гэты і яшчэ адзін. Усё, я гатовая. Яна, прывітанне. Ой, добрый вечер, Тёма. Салют, сябры. Прабачце, я так захапілася, што не заўважыла, што перадача пачалася. Чым гэта цікава, ты так захапілася? Ух ты! А каму столькі падарункаў? Няўжо нам? Так падлічу, мне самы вялікі, дзядулю Добрадзею, феечцы Топу, а дзябушліку, Нестору і няні Палінцы. Прабач, Тёма, але гэта не для вас. А для каго? Для маіх сябровак. Мы вырашылі адна адной падаруначкі-сюрпрызы падрыхтаваць. Сябровак у мяне 4 і падаруначкаў 1, 2, 3, 4. Пашчасціла ім. А яны табе таксама падарункі? Вядома. Дык гэта выходзіць, што і ў цябе потым будзе 4 сюрпрызы. О! Так. Здорово! Ну, якія вы дружныя. Мы такія. А мне ты пакажаш, што яны табе падораць? Вядома, пакажу. Клас! А што ты для іх падрыхтавала? Розныя рэчы. Усё, што кожнай падабаецца. Ух ты! А можна паглядзець? Ну ты чаго? Я так старалася, прыгожа іх запакавала. Парушыш. Ой, Тёма! Што? Ледь не забылася! Пра што? Пра салодкае! Тортик трэба ўзяць! Яшчэ і тортик? Я абяцала яго прынесці да чаявання. Слухай, пабудзь тут, калі ласка, павартуй мае падаруначкі, каб ніхто іх не чапаў. Ну, добра. Я хуценька вярнуся, глядзі, і сам іх не чапай. Не буду. Паабяцай. Ну, я ж сказаў, не буду. Не, паабяцай. Паўтары. Калі я, Тёма, разгарну хоць адзін падаруначак. Ой, ну добра, ну калі я разгарну хоць адзін падаруначак. Мой прыгожы паласаты хвост. О, мой прыгожы паласаты хвост. Адваліцца. Чаго? А вось гэтага я гаварыць не буду. Значит, ты не упэўнены ў сваіх словах, калі баішся сказаць. Нічога я не баюся. А баішся. Просто я не хочу. І зараз я табе гэта дакажу. Ну? Калі я разгарну хоць адзін падаруначак, мой прыгожы паласаты хвост адваліцца. Чула? Чула. Дык глядзіш, слова сваё трымай. А я пабегла. Ага. Бяжы, бяжы. Так, буду вартаваць падарункі, ніхто не падыдзе. Але так цікава, што яна ў іх запакавала. Ну, хоць бы адным вочкам зірнуць. Не, нельга, я абяцаў. Ды глупства ўсё гэта пра хвост. Нічога ў мяне не адваліцца. Ай, Яна і не дазнаецца. Я толькі разгарну і зазірну. Усё на месца пакладу. Так, ой, нехта ідзе. Не, пачну. Вось з гэтага вялікага. Што тут? Лялька! Дзявочая цацка! А у другим что? Только собачка. Ай-яй-яй-яй. А у гэтым? Так. Что за хуст? Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Цацки для дзяўчынак. Ой, что ж ты робишь, Тёма? Ой, дядуля Добрадзей. Ага. Привітанне. Салют. Я у вас трапіў. Ага, а чаму ж ты кідаешся паперай? Да не паперы. Гэта падарункі, якія Яна для сваіх сябровак падрыхтавала. Ой, подарунки? Так, дзявочыя. Ой. Что с тобой? Дядулечка, паглядзіце, калі ласка, як там мой хвост? Хвост? Усё, здаецца, нормально, полосатенький. Уф, якое шчасце. Я ж пакляўся Яне сваім хвастом, што не крану падаруначкі.
і не стрымаў слова. О, мае падаруначкі, гэта яны? Ага. І як цяпер з сяброўкамі сустрэнемся? Хоць не ідзі. Яна, ну пробач, ну зато я у тебе тортик. Ды я цябе зараз гэтым тортикам. Эх, Яночка, я ведаю, что вельми виноваты перед тобой. Ну, даруй. Ты абяцаў не чапаць. Обяцал. Але мне так хотелось еще зазирнуть, что я забыл про обяцание. А коли вспомнил, ой, было уже поздно. А давай я допомогу тебе еще запаковать на ново. І я. Ми разом допоможемо. Правда? Буде не горш, чим ранее. Покуль мультик буде істи, ми все зробимо. Ага. Ну, добра. Значить, даруєш? Ой, дарую. Ура! Хоченька за справу. І запомни, Тьома, слово своє треба тримати. Запомни. Ага. Нават, коли і не ризикуєш хвостом. До речі, а чому він у мене не одвалився? Ой, Тёма, гляди мультик. Глядім. Нейкая таємниця. Ой, ну ось і все, Яночка, повний порадок. Ага, завтра порадую сябровок. Дякую вам. Да коли ласка, звертайтеся, коли треба буде повартувати щось. Тёма. Я жартую. До побачення, дівчинки і хлопчики. Бывайте, сябры. Вочки закриваються, сни казки починаються. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в леса, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.